Ромашки спрятались, поникли лючики, размыло осенью весь огород. На что, дзяўчынкі, вы хірургаў любіце? Ім адпрацоўка будзе 10 год. За что, дзяўчынкі, вы хірургаў любіце? Ім адпрацоўка будзе 10 год. А дождь все злее льет, и все колючее, и нам не спрятаться ни над, ни под. На что, дзяўчынкі, психіятраў любіце? Ім адпрацоўка светіць 10 год. На что, дзяўчынкі, психіятраў любіце? Ім адпрацоўка светіць 10 год. Яму сказала я: усяго вам добрага. Рашуча скинула с пляча пінжак. Хотела замуж я пойти за доктора, а не за рекрута, ось не так. Хотела замуж я пойти за доктора, а не за рекрута, ось не так. Ромашки спрятались, поникли лючики, размыло осенью весь огород. На что вы лекараў, дзяўчынкі, любіце? Ім адпрацоўка светіць 10 год. На что вы лекараў, дзяўчынкі, любіце? Ім адпрацоўка светіць